Добрый вечер, в эфире «Свобода», з вами Віталь Цыганкоў, і сёння, як всім вядома, на 18-ю гадзіну ў Менску запланаваны марш абураных беларусаў супраць дэкрэту аб дармаедах. І ў гэты дзень беларуская «Свабода» вядзе жывы эфір з гэтай трансляцыі. Мы будзем трансляваць падзеі з Кастрычніцкай плошчы, дзе плануецца акцыя. І вы можете нас слухаць і на YouTube, і на сайце «Свабоды», і ў сацыяльных сетках «Свабоды». Арганізатары запрашаюць, як я ўжо сказаў, прыйсці удзельнікаў на Кастрычніцкую плошчу, і сама акцыя, яе пачатак запланаваны на 18 гадзінаў. І зараз на Кастрычніцкай плошчы знаходзіцца карэспандэнтка беларускай «Свабоды» Александра Дэнько, якая сёння цягам дня будзе распавядаць нам, што адбываецца падчас гэтай акцыі. Александра, добрый дзень. Што мы можам зараз сказаць? Ці ёсць ужо нейкія людзі, ці хто-нибудь прыйшоў ужо на Кастрычніцкую плошчу, і якая ўвогуле там сітуацыя? Дзень, Віталь, хутчэй ўжо ўсё ж такі вечар, таму што мы бачым нават, як людзі вяртаюцца з працы да хаты. Такі звычайны менскі корак утварыўся, а мы знаходзімся сапраўды на Кастрычніцкай плошчы, дзе акцыя мяркуецца пачацца о 18 гадзіне. Я хочу сказаць, што ўсё ж такі людзей тут больш, чым звычайна. І як традыцыйна у нас рыхтуюцца да акцыі, людзі пакуль што стаяць па ўскрайку плошчы такімі невялікімі кубкамі. Зараз мы вам гэта пакажам, як гэта выглядае. Я бачу, што людзі ёсць вось стронкамі, напэўна, будуць нейкія сцягі, будуць нейкія лозунгі падчас гэтай акцыі. У асноўным, нават не ведаю, у асноўным пакуль што мужчыны, я б хацела сказаць, што сабраліся. Калі я праязджала якраз такі на машыне тут уздоўж праспекта, гэта было, можа быць, паўгадзіны таму, звярнула ўвагу, што плошча была пустая, і вот у нас ёсць такія, як гэта сказаць, людзі, якія наглядаюць за чысцінёю і парадкам, яны ў такіх памаранчавай уніформе, вот іх зараз відаць можна на плошчы. Я звярнула ўвагу, што, ўсё ж такі, на маю думку, сёння яны выглядаюць незвычайна. Якія ў надта добрыя на фізічнай форме. Я тут недалёка жыву, часта бачу гэтых людзей у памаранчавай форме. Звычайна, гэта такія наши дворнікі, якія прыбіральшчыкі. А тут такія мажныя, хорошыя хлопцы. Не магу сказаць, што гэта проста маё назіранне. Ніякіх высноваў з гэтага ў мяне няма. ДАІ стаіць, як звычайна. Некай надзвычайнай актыўнасці праваахоўных органаў таксама не назіраецца, нікога з арганізатараў я пакуль што тут не пабачыла. Журналістаў, як заўжды, шмат, яны самыя дысцыплінаваныя ўдзельнікі. Віталь. Дзякуй, Александра. Мне здаецца, сапраўды гэта вельмі трапныя вашы назіранні наконт тых мажных хлопцаў у аранжавай уніформе. А зараз, пакуль людзі збіраюцца, мы падключаем да нашага эфіру непасрэдных герояў, ці, можа быць, дакладней сказаць, ахвяраў гэтага прэзідэнцкага указу, а менавіта тых людзей, якіх беларуская дзяржава зараз называе дармаедамі. Адзін з іх, гэта, можна сказаць, адзін з самых вядомых на сёння дармаедаў, дзякуючы сваёй блогерскай актыўнасці, гэта 30гадовы Максім Філіповіч з Гомеля, і зараз ён будзе з намі на сувязі. Максим, добрый вечер. Здравствуйте. Максим, расскажите, может быть, трошки нашим слухачам про свою, скажем, барацьбу, ці про свае прыгоды, про сваю перапіску з выканаўчымі органамі, з падаткавымі органамі. Чаму яны вырашылі залічыць вас у дармаеды, і чаму вы з гэтым не згодныя? Я, как и весь народ наш, как обычный человек, работал простым рабочим, так сказать, работал на гомельском предприятии «Сейсмотехника», отработал на нем 3 года, и в итоге мне решили не продлить контракт без объяснения причин, так как вы знаете, что у нас до этого была подписана такая бумага, которая разрешает нанимателю не продлевать контракт без объяснения причин. И мне и многим, там не продлили контракт более половины рабочим, не продлили контракт, я остался без работы в 2015 году, с 15 апреля получается. И с тех пор работу себе так найти и не смог. Не получается, как я ни старался. Я подключал знакомых, я подключал родственников. Самое интересное, что те же мои знакомые точно так же остались без работы, и единицы из них нашли работу.
И те, которые нашли, уже некоторым поменяли и по 3 работы, потому что просто платят копейки, не соблюдают права их, и работать просто невозможно. Я сегодня шел по улице, меня встретил человек, попросил сфотографироваться, а он весь, ему плохо, он перекошен из поликлиники шел. У него нервный срыв на работе. Я не помню, как правильно называется, что у него случилось, но его перекосило, он нервный срыв. Он сказал, я буду писать, я буду жаловаться, потому что так невозможно, что вытворяют на работе, это просто невозможно терпеть. Максим, а вот што вы, калі вы сапраўды ўжо, мы ведаем, што вступілі, скажем так, у ліставанне, у перапіску з рознымі выканаўчымі структурамі, што вы з дапамогай, наколькі я веду праваабаронцаў, напісалі ў тым лісце, дзе вы даказвалі, што вы не павінны плаціць гэты падатак? Мы написали параллельно тем бумагам, где подписывались против декрета. То есть, естественно, надо отменять полностью декрет. Это естественно. Но с нашими правозащитниками гомельскими мы решили, что надо брать со всех сторон, так скажу. И мы написали бумагу в исполком, объяснили, расписали всю ситуацию, как есть, потому что ситуация действительно пагубная, работы действительно нет. Плюс у меня в одной квартире со мной живет бабушка-инвалид 2-й группы, за которой я смотрю. Я за ней всегда смотрел, и когда работал, и сейчас смотрю. Но тем не менее, это тоже очень важно. Мы это все описали в письме, и мне вот 2 дня уже звонят из исполкома и узнают информацию о том, какая пенсия у бабушки, откуда у меня доходы на жизнь, с чего я живу, что у меня есть из вещей. Обосновывая это тем, что эта информация собирается для комиссии. Комиссия будет решать, освобождать меня от уплаты этого сбора, либо не освобождать. И комиссия будет проходить, сказали, без моего участия. Поэтому теперь ждем. Ну, честно сказать, мне не особо важно, что решит комиссия, освободят, не освободят. Надо полностью в целом бороться с этим декретом. И не только с этим декретом. Этот декрет – это просто последняя капля. Максим, а вось калі ўжо вы сваю пазіцыю даволі выразна сказалі, што трэба змагацца з дэкрэтам, а наколькі, можа быць, паводле вашых ацэнак, гэта пазіцыя падзяляецца іншымі людзьмі, якія трапляюць, дзякуючы дзяржаве, у гэтай катэгорыі? Мы ведаем, што пакуль, паводле статыстыкі, толькі прыблізна 10% тых беларусаў, якім прыйшлі лісты, якія трапілі пад увагу падаткавых інспекцыяў, заплацілі гэты падатак. Астатнія альбо неяк увёртваюцца, альбо супраціўляюцца, альбо перапісваюцца. Вот по-вашаму, у вашым горадзе колькі процентаў з, скажем, вашых знаёмых, дармаедаў, якіх называе дзяржава, вырашылі не плаціць ні за што, як і вы? Из всех моих знакомых, из всего круга общения, плюс у меня канал, на котором уже ни много ни мало, но больше 13 тысяч зрителей, людей, я встретил за последние полгода 2 человека, которые сказали, что будут платить, потому что у них просто нет выхода, они боятся. Люди боятся. Причем они даже сами не понимают, чего они боятся, и не понимают то, что оплатив, они подставляют себя сами. Они подставляют, потому что это получается сокрытие доходов. Им придется объяснять налоговой, откуда они взяли деньги на уплату. И, естественно, платить я не буду, мне и не с чего платить. Мне помогают родственники, да, нам помогают, едой нам помогают заплатить за квартиру, но платить мне не с чего. И у меня скрытых доходов нету, чтобы откуда-то их взять и заплатить. Это первое. А во-вторых, я не раб, и платить непонятно за что я не собираюсь. Если у меня есть какой-то доход, я готов всегда за него заплатить. Я никогда в жизни не скрывал никаких доходов. Но платить просто с воздуха нет. А в целом, если взять в Гомель, то людей и безработных, и тех, которые работают, но не согласны с этим декретом, большинство. Потому что люди, даже которые работают, они прекрасно понимают, что сегодня они работают, а завтра они не работают. Они видят отношение к себе на работах. А отношение на работах к народу, обычному рабочему, надо сказать, мягко так сказать, не очень хорошее. И единственное, кто
не хочет высказывать свое мнение и, так сказать, молчит на кухне, сидит. Это люди, которые сидят на работе с высокой заработной платой, которые просто боятся ее потерять. Вот и все. А там, где зарплата маленькая, тоже есть, которые не хотят добиваться своих прав, потому что боятся даже потерять эту работу за эти 2 копейки. Тоже таких людей встречал. Боятся, люди боятся. Люди боятся всего, а тем более остаться без последней корки хлеба. Дзякуй, Максім. Гэта быў Максім Філіповіч, 30гадовы жыхар Гомеля, які змагаецца за сваё права не плаціць гэты падатак. І мы лічым, што гэта гісторыя, адна з дзесяткаў гісторый, пра якія пісала Радыё Свабода, вельмі паказальная і паводле сваіх матываў, і паводле паводзінаў Максіма. Я скажу, што мы сёння яшчэ будзем неаднаразова падключаць яго да нашага эфіру, разважаць з ім пра лёс тых людей, якіх дзяржава вырашыла зрабіць дармаедамі. Але цяпер зноў пераключаемся на Кастрычніцкую плошчу, дзе ўжо застаецца фактычна 15 хвілінаў да афіцыйнага часу пачатку прызначанай акцыі, і ўжо, як магчыма вы маглі бачыць з нашай відэатрансляцыі, там з'явіўся адзін з арганізатараў, Мікола Статкевіч, бачыў я і Паўла Северынца. І таму мы зараз зноў перадаем слова Александре Данько, якая вядзе рэпартаж з Кастрычніцкай плошчы. Что-то интересное появилось? Ну, апроч Віталя, апроч Статкевіча, які афіцыйны арганізатар, заявіў сябе як арганізатар гэтай акцыі, з'явілася вельмі дзіўная група маладых людзей, у якіх закрытыя твары, яны ў цёмным адзенні, у іх таксама ёсць у руках нейкія тронкі, відаць, яны расцягнуць свае лозунгі, і яны адразу накіраваліся тут да прыступак палацу Рэспублікі, адразу занялі месца, дзе, відаць, планавалі стаяць спачатку арганізатары. Ну, пакуль што тут мы толькі назіраем. А можа быць, можна ў іх спытаць, хто яны такія і каго яны прадстаўляюць? Можа быць, яны скажуць пра намеры сваіх акцый? Ну, давайте спачатку дачакаемся. Давайте дачакаемся, што менавіта яны, з якім паведамленнем да людзей яны прыйшлі, каб, я б усё ж такі трымалася нейкай асцярожнасці, каб не даваць мікрафон людзям. Мне здаецца, гэтыя людзі, відавочна, як удзельнікі акцыі, пратэстуюць менавіта супраць падатку. Мы бачым іхнія лозунгі на плакатах. Хто галоўны дармаед? Прэзідэнт. І вось вам, а не падатак, там, наколькі я разумею, намаляваная дуля. Так што, магчыма, гэта проста больш, скажем, радыкальныя сённяшнія удзельнікі акцыі, якія вырашылі схаваць свае твары. А чорныя сцягі, магчыма, кажуць пра іх прыналежнасць да анархістаў. А гэта сапраўды Александра правільна сказала, можна яшчэ больш дакладна спраўдзіць. Вось так разгортваюць яны чырвона-чорныя сцягі. Пакуль што іншыя арганізатары ніяк не з імі не камунікуюць. Ну і гэтай групе людзей удалося заняць усе амаль прыступкі палаца Рэспублікі і прыцягнуць на сябе ўсю увагу журналістаў, і, напэўна, тут амаль усіх людзей, якія тут знаходзяцца. Александра, мы бачылі ўжо, што прыйшоў, і вы гэта пацвердзілі, Мікола Статкевіч. Ці ёсць нейкая магчымасць, пакуль не пачалася акцыя і пакуль ён не будзе заняты непасрэдным яе удзелам арганізацыі, можа быць, падысці да яго, парасіць сказаць яго пару словаў? Так, Віталь, зараз, ведаеце, мы таксама тут, як хацелі першымі паказаць, што адбываецца на прыступках. Шчыра вам скажу, згубілі мы пакуль з поля зроку спадара Мікалая. Ці хутка нам удасца яго знайсці? В любым выпадку мы бачым, што народу становіцца ўсё больш. Будзе патрэбны пэўны час, каб да яго дайсці?
Тады просто пакуль распавядайце, што вы ўжо назіраеце і што назірае наша камера. Ходзяць да палацы Рэспублікі. Вот з'явіўся бел-чырвона-белы сцяг. Ёсць, бачу, вот хлопца, у якога шалік з беларускім арнаментам. Все ж такі такія нацыянальна арыентаваныя людзі яўна сюды прыходзяць, калі ёсць сапраўды патрэба і цікавасць пагаварыць са спадаром Мікалаем. Зараз мы паспрабуем яго знайсці, але пакуль што вось гэтыя маладыя людзі са сваімі лозунгамі трымаюць увагу ўсіх, і от відавочна ініцыятыву у раней заяўленых арганізатараў забралі ў свае рукі. У іх таксама ёсць мегафон. Давайте паслухаем, што яны гавораць. Не треба розмовляти, треба єднати, треба долучатися і проявляти солідарність один з одним. Ми були не перші. Были студенты, были працовны, были скрашені працадзён, были супрацоўнікі культуры. Все это было вынікам 20-гадовой демонстрацыйнай палітыкі урада, якая вела краіну у беднасць. Мы закликаем проявлять солидарность, проявлять громадянское неподпорядкованное. Мы закликаем створать на место комітети, які будуть на місцях вирішати ті місцеві питання. Так, уже тут сапраўды не ясно, хто у нас з'являецца арганізатарам мітинга. Прапаную падняцца на прыступкі таксама і паглядзець, колькі чалавек цяпер сабралася на плошчы. Можна сказаць, што гэта не так мала, ну, напэўна, пару сотень чалавек тут ёсць. Яшчэ одна група пратэстоўцаў далучылася да... Все ж таки трэба будзе падысці спытаць у хлапцоў, хто яны, таму што нават людзьмі ў чорным не хочацца іх называць, але гэта тая група, якая далучылася, гэта людзі, якіх мы вельмі часта бачым на розных акцыях пратэсту. Гэта актывіст Леонид Кулакоў, гэта актывіст Максим Вінярскі, яшчэ вот ёсць людзі, твары якіх менш знаёмыя. Мало, блядь, Молодые люди подтвердили свою датычнасць да анархісцкага руху. І вот у колькасці, відаць, ну, чалавек як мінімум 20 яны удзельнічаюць у гэтай акцыі. Пакуль што яны выказваюць толькі лозунгі супраць дэкрэту, так званага дэкрэту. Наше жаданне самакіравання. Наше жаданне самакіравання. Але, канешне, паказальна, наколькі яны перахапілі ініцыятыву у тых людзей, якія ад пачатку заяўлялі, што стануць арганізатарамі мітынга, і фактычна яны ў цэнтры гэтага пратэсту, і ўсе, хто захоча, будуць вымушаны далучацца да іх. Александра, калі вы тут нам распавядалі, мы бачылі ў камеры, што Мікола Статкевіч якраз стаіць там недзе ў цэнтры плошчы, не так далёка ад вас, і магчыма, вот я бачу, што вы да яго падыходзіце, магчыма, нам зараз удасца з ім пагаварыць трошкі для эфіру «Свабоды». Напэўна, у студыі таксама гаворыць пра тое, што не ўсе прадстаўнікі апазіцыйных дэмакратычных рухаў пагадзіліся выйсці на гэтую акцыю.
абвінавачвалі арганізатараў у кепскай падрыхтоўцы акцыі, выказвалі прагнозы, што людзей прыйдзе вельмі мала, што неясныя мэты, кепская арганізацыя. Вот, Александра, вот мы бачым літаральна у нашым відэаэфіры, што Мікола Статкевич і Владимир Никляев стоять побач з вами. Давайте паспрабуем, можа, з імі паговорить. Молодой человек. Борода только. Ай, борода. Ему 50 лет зараз. Так он наколить кого-нибудь борода. Так, мне потребна Ірина Халівна. Будьте спокойны, пробачьте кольки народу. Мне вот, я это самое... Добрый день. Нет, мне получилось... Александр, вы меня чуете зараз? Мы бачим, что Так, Віталь, чую. мітинг, і Микола Статкевич взял некое слово. Давайте, напевно, его послухаем, так? Давайте хвилинов 10 почекаємо, бо ніхто не доїхав, кого припинили. Але людей підходить все більше і більше. І це свідчить про одно. Ми люди, ми народ, ми не бидло. Ми народ! Дякую вам, що прийшли. Ви справжні люди. Ви маєте гонор, ви маєте годність. Мы не дозволим топтаться по себе. Мы не позволим этих здеков. Дякую вам. Правильно статья. Таким чином, Микола Статкевич... Все ж таки Миколай Статкевич узняўся на Таня. Павел, подойдите сюда. Павел, Я так само бачила, Боже. Я телефон покинул. Мені ж телефон. Таким чином, Микола Статкевич, один з організаторів мітингу, ми бачимо побач з ним і Владимир Никляев, і Павел Северинец. Микола Статкевич об'явив, що будем чекаць усіх, хто хоча прыйсці, і хутка пачнецца мітынг, хвілін праз 10, а у нас ёсць магчымасць за гэты час пагаварыць зноў з 30гадовым Максімам Філіповічым. Размовай з ім мы і пачалі наш эфір. Гэта жыхар Гомелю, які змагаецца за тое, каб улады яго не прызнавалі дармаедам, і, як распавёў нам Максім, апошнім часам яму нават тэлефануюць з розных выканаўчых структураў з патрабаваннем расказаць, якія яго доходы і нават што ёсць, якія рэчы ёсць у яго дома. Максім, вы нас чуеце? Да, я вас слышу. Ну, вот давайте про гэта больш падрабязна. Ці не лічыце вы такія размовы, ну, нейкім, магчыма, парушэннем, і чаму улады менавіта цікавяцца вот гэтымі рэчамі? Я, в принципе, то, о чем вы сейчас сказали, я говорил прямо по телефону в лицо, так сказать. Я говорил, если вы хотите узнать у меня, что есть какие-то скрытые доходы, то можете не пробивать, так скажу, таким словом, потому что скрытых доходов нет. Если у меня что-то есть, то я это показываю, и мои зрители знают каждую копейку. Если, я говорю, вы хотите узнать
по поводу вещей, потому что конкретно был вопрос, какие у вас есть вещи, ценные, неценные. Чтобы конфисковать их, нам мне ответили, что нет, не волнуйтесь, это не для конфискации, это просто для комиссии. То есть комиссия будет рассматривать, действительно у вас плохое положение или нет. Пагубное положение, вот так сказать, жизненное. Но дело в том, что я не могу понять, какое отношение имеют личные вещи, обстановка в квартире к положению. Да, в определенный момент у меня и бизнес был раньше, я в свое время зарабатывал денежку. У меня есть и нормальный телевизор, у меня есть и мебель, которая мне там осталась в наследство, тоже неплохая. Но это не значит, что в данный момент сейчас мне сладко живется. В данный момент и сейчас я остался без работы. В данный момент и сейчас нам очень нелегко живется. И то, что у нас обстановка вот такая, это не показатель. Поэтому я говорю... Дякую, Максим. Бачите, ваша гісторія вельми цікава. Будемо ще не раз звертатися, але зараз відовочно, що свої історії розповідають удільникам люди, ті люди, які зараз на мітингу. Боже, услышь молитву, чтобы он смог быстрее. Вот если съесть. Жива Беларусь! Лукашенко! Дармоед! Лукашенко! Фактично почався вже мітинг. Тут такі два центри уваги, вельми емоційні, де зібралися жінки, які криком, просто істерика. Тут у людей, які розповідають про свої біди, які з ними здарилися у житті, як до їх не прислуховується влада. І так само розпочав Миколай Статкевич активну акцію протесту, вже вигукує не було циган, слогани, з якими сьогодні він закликав людей прийти на Костричницкую площадь. Стаж 31 год, хотя пенсию обокрали, неполную пенсию дали. У меня по коэффициент 0,64, получаю 0,29. Обокрали, я не тунеядка. И стаж такой. Мои родители 50 лет и 48, мама, тоже не тунеядцы. А когда было распад Союза, на сберкнижке у них было на машину деньги. Получили 1,5 килограмма колбасы. Мы не тунеядцы. Куда это деваются деньги? Пускай возьмут те деньги, которые у нас обокрали, к Лукашенко к ногам. И если ему нужны деньги, снимет шапку и станет возле церкви, возле костела и просит у людей. Попросит, как люди нагло, просят. подло обворовывают. Я вырастила 3 детей. Старшего сына убил прапорщик. Кто мне вернет? Государство обокрало его, отняло. Кто мне вернет сына? Никто. Лечение платное, все платное, все платное, Это еще все не платное. все. Наше государство. Я вот Да, им все бесплатно. 15 миллионов. Да, 15, Я у меня взяла- дочки тоже. Я Дочки взяла надо операцию делать. Я взяла кредит в банке. Вот у меня, Полностью выплатила кредит. Я на операцию. А после полной выплаты у меня еще банк вытребовал. Калі спачатку казала, што тут асноўныя ўдзельнікі гэтага мітынгу мужчыны, але якраз такі актыўную частку ўзялі на сябе жанчыны. Вот мы пачулі такую і сапраўды вельмі такія жахлівыя рэчы. Людзі распавядаюць, вось яшчэ адна жанчына выйшла з плакатам. Продавав нас за кредити в Росії. Але ми народ, який здольний сам господарить на своїй землі. Нам потрібне из Беларуси, а плакат не на русском и не на белорусском. Ну, потому что так, как бы, кроме вас еще есть и другие. Я по-белорусски скажу. Змуховец! В отставку! Скажите, почему вы пришли, почему плакат на французском? Потому что я наставница белорусской мовы и литературы, выпускница нашего университета імені Танка. І я безпрацовна зараз. І я не тунеядка. Я прошлый раз працювала у июне минулого года. Почему уволили? Там уволили, я подала в суд на директора школы, 157-й школы, але это было в 13-му году. Ніяк не вирішилося. Усё не мой Почему не получается найти в другой школе? Ну так, не отрымливается. Пойдите по школам, послухайте детей, послухайте наставников и их батьков.
інформацію, знаєте, я шукала. И что вы думаете про Валерія Вікторовна Попова. И податок вас примушают сплатить? Ну, покуль ні. Ну, я опошній раз Чому працювала у жнівні, ой, не у жнівні, а у травні 16-го года. Вот прийшла, написала плакати. І сказали на усіх мовах, тому що я лінгвіст. Я наставниця, я писала на всіх. На славянському, на польському, на білоруській, русську мову я ведаю. Дякую велике. Ну, бачимо, кожен прийшов просто зі своєю бядою, кожен розповідає свою історію. Вот лідери опозиції тут своє, у їх свой план. Или вони вже здолели організувати навколо себе людей. З'являється, усе більше з'являється плакатів. Чым адметная, конечно, гэтая акцыя, што разам з актывістамі, якіх мы звыклі бачыць, прыйшлі простыя людзі і распавядаюць, людзі, якіх мы не бачым звычайна на акцыях пратэста, і распавядаюць свае гісторыі свайго жыцця, і большая з іх, канешне, вельмі драматычная. Бачыце вы, колькі людзей сабралася, вялікая колькасць, як мінімум, мне цяжка ацаніць. Я думаю, што чалавек, можа быць, 700. Но сапраўды мы бачым, што фактычна вся Кастрычніцкая плошча запоўненая, і гэта можна ацэніць з відэакамеры, што, магчыма, каля 1000 чалавек зараз бяруць удзел у гэтай акцыі. Зараз слова спрабаваў взяць Владзімір Некляеў, але мы бачым, што узнікаюць нейкія праблемы, відавочна, з правакатарам. Удзельнікі акцыі, наколькі мы разумеем, адцягнулі гэтага правакатара. Была спроба правакацыі, вельмі нецвярозы чалавек спрабаваў перапыніць прамову Владзіміра Некляева, і яго спрабуюць нейтралізаваць. Владзімір Некляев заклікаў здаць яго ў міліцыю. Як толькі заўважыце нешта такое падобнае, небяспечнае, аддавайце адразу, вось тут стаяць ахоўнікі ў гэтых чорных шапачках, хай хоць яны нейкую працу толковую сёння зробяць. Это был провокатор, и глядите аккуратно, калі з вами нехта стаіць побач, аддавайце адразу у міліцыю. На сённяшні дзень Ну, нават ганьба крычаць у натоўпе на гэтага маладога чалавека. чалавека. Знайсці нармальных сродкаў, каб неяк супрацьстаяць волі народа. Просто напоивают своих служак и посылают сюда для этой брудной справы. Но Бог с ними. Это все пройдя, это позже синовала. Ничего не застанется Беларусь, застанетесь вы и ваши дети на этой земле. Я хочу что сказать на початку. Починаем наш марш абураных беларусаў за гісторыю рэжыму цяперашняга палітычнага. Мы бачылі шмат што, якія толькі не прымаліся дэкрэты і указы, на зусім нялюдскія, але такой дураты, каб браць грошы з людзей, у якіх іх няма, за нічога яшчэ не было. Гэта адкрыты здзек над народам, над нашим громадством, над кожным з нас. И мы повинны сказать гэтому здзеку «нет». Не декрету номер 3. Не декрету номер 3. Не декрету номер 3. Заробленные гроши народом повинны
будуть оставатися. Ні декрету номер 3. Ні декрету номер 3. Починаємо наш марш. Слово Миколаю Статкевичу. Шановні сябри, я вдячний тим, хто в цій заполоханій країні знайшов у себе мужність і сили сказати «Хопить! Ні, ми люди, ми не дозволимо так з собою». Де ще у світі буває таке, коли держава замість того, щоб допомагати людям, які опинулися без праці, залазить до їх у кишені, забирає опошнє. З чого вони хочуть? Щоб старі померли з голоду, а молоді повтекали. Отсюль. Вони хочуть тут пустиню завести китайців, чи що? Хопить! Не дозволим! Натерпелися! Пора сказать «не». Не! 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 Шановні сябри, ми не ховали своїх планів. Ми хочемо, щоб сьогодні мы годно и спокойно показали, просто тем, что мы вышли на площадь, что мы больше не потерпим их, больше не потерпим их деяний, больше не потерпим этого рабования. Наш план такий, тих, хто організував гэтый марш і покликав вас сюди. Ми пропонуємо зараз сформувати патрабування, короткі, ясні для їх, з термінами виконання, проголосувати їх. Потім ми пропонуємо пройтися по нашому городу, щоб якомога більше людей побачило нас. Пройтися до той інституції. Я розумію, що головний, хто вирішує, сидить не там, але там сидять ті самі халуї, які рабують нас, які виконують закази. Ми пройдемо до Міністерства по податкам і зборам, і там вирішимо, що ми будемо робити далі, коли вони відмовляться виконати потребування народу. Чи згодні ви з цим? Дякую. Слово дається керівнику профсоюзу працівників радіоелектронної промисловості Геннадію Федоровичу. Уважаемые люди, площа давно такого не бачила. Гонор за нас усіх, за вас. И за тих 45 тысяч подписів, що ми собрали за эти три недели, это так само учинок людей, тому що вони ставили не тільки своє прозвище і адресати, де вони живуть. Гэты вони не побоялися. Ми далеко не дошли ще до всіх людей. Але дякую вам, люди, що ви тут з нами. Хочу вам сказати щиро, сьогодні режим робить не умови, а робить окови. Не дає людям спокійно жити. Не дає цим громадянам нашим, які, безумовно, сьогодні можуть і хочуть працювати, жити самостійно, жити при добрій уладі. І вони все роблять так, щоб сьогодні з нас зневажити. І як інопланетяни приїхали в Білорусь і думають, а скільки той народ буде тривати. А ось не витримав, і він тут. І коли за слово «Живе Білорусь», воно зараз коштує, як завсюди у судах, $500. Мало далі. Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! И на пошле хочу вам сказать, мы собрались так в першиню, думаю, не опошний раз.
пыл засціць вочы нам яшчэ. Но дойдем мы до Беларусі. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Можно добавлю? Слово Павлу Северинцу. 500 дал, а 600 отнял. Хорошо. Что делать? Дорогие сябры, зараз стаяць пікеты міліцыянтаў на ўездах у Мінск, на выездах з буйных гарадоў. Сёння ў дзень спынілі людзей, якія ехалі на гэты марш у Полацку. Яны пакінулі машыну, арыштаваную ў полацкім райаддзеле. Іх адпусцілі да хаты толькі тады, калі пачалася акцыя. Але я размаўляў са следчым, які апытваў гэтых людзей. У яго дрыжэў голас. Гэтая ўлада баіцца народу. Яны баяцца нас з вамі. А мы з вами бояться не будем. Зараз нас слухаюць і глядзяць праз інтэрнет, праз тэлебачанне Белсат десяткі і сотні тысячаў беларусаў. Тое, што мы прысутнічаем тут, мы выяўляем волю гэтых десяткаў і сотен тысячаў. І таму мы скажам усёй Беларусі: не бойцеся! Не бойцеся! Не бойцеся! Не бойцеся! Калісьці у Польшчы, калі ўладу трымалі такія ж самыя чырвоныя чыноўнікі, людзі сказалі адно слово, і паднялася ўся краіна. Давайте і мы зараз гукнем, хлопнем у далоні: солідарнасць! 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 Яшчэ раз скажам, каб пачулі ў гэтым будынку, былым будынку ЦК КПБ, дзе сёння сядзяць галоўныя дармаеды. Чыноўнікам не! Лукашенку не! Дыктатуры не! Імперыі не! Беларусі да! Беларусі да! Беларусі да! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Негледзячы на тое, што не давалі праехаць нашим актывістам, просто людзям, якіх уже дастала гэта ўлада са сваім здзекам. Тут вельмі шмат людзей прыехала з рэгіёнаў. Я вот на пачатку, як толькі я прыйшоў на плошчу, я сустрэў з Шаркаўшчыны, з Віцебшчыны, з Магілёўшчыны, з Гомельшчыны. Людзі прыехалі за свае грошы, заробленыя грошы, якія ўлада хоча у іх адабраць. Сёння вось падышла дзяўчынка, як цябе завуць? Яна хоча... Наталья, адкуль ты, Наталья? Наталья з Бярэсця, дадзім ей пару слоў сказаць. Да. Наталья. Добрый вечер! Вы ближе микрофончик. Добрый вечер, белорусы! Мы вышли сюда, как отстоять свои правы. Мы не сгодны. Мы не сгодны с дармоедским указом, потому что у нас головные дармоеды сидят во уладе. Не хвалюйся, не хвалюйся. Давайте тых, кто сегодня глядит нас по интернете, погукаем. Белорусы, приезжайте до нас, и мы отстоим свои права. Молодь у регионах загибается, нема працы, нема ніяких перспектив. Але улады на гэта не звяртаюць уваги. Яны только умеют, что слать письма счастья. Так вось, улада, я вам кажу, засуньте свои письма счастья у дупу. Живи Беларусь!
сябры, ведаеце, мы уже 15 гадоў кажам не гэтай уладзе, але сёння убачыў тут вельмі класны лозунг. Я думаю, што ён уже можа змяніць просто не. Это лозунг «Баста». И сегодня мы кажем незаконному декрету номер 3 «Баста!» Незаконным поборам «Баста!» Незаконной уладе «Баста!» А сегодня яшчэ одна вельмі папулярная тэма, не менш папулярная, чым дэкрэт, за якога мы сегодня собраліся. Тэма гэта круглы стол з уладамі. Я нагадаю, что белорусская оппозиция на працягу 15 год выступала з ініцыятывай перамоваў з уладамі. Калі б гэтыя перамовы прайшлі своечасова, мы б сёння жылі ўжо ў іншай краіне. Але сёння уже улады зразумелі, што трэба размаўляць, што трэба садзіцца за круглы стол. Але мы павінны разумець, што сапраўдныя перамовы, сапраўдны дыялог — гэта размова на роўных, гэта размова роўных партнёраў. Гэта шчырая размова без фігі ў кішэні. І таму уладам трэба зрабіць пэўныя крокі для таго, каб ісці на дыялог. Перш за ўсё, спыніць рэпрэсіі і ціск супраць актывістаў, супраць дэмакратычнай апазіцыі. Спыніць ціск на незалежныя СМІ. Даць магчымасць удзелу ў круглым стале тым палітыкам, якія былі вымушаны з'ехаць з Беларусі з-за рэпрэсіяў. І ў першую чаргу кандидату президента на выборах 2010 года Андрею Санникову. Улады повинны перестать делить наш народ. А сегодняшний декрет, за якога мы все собрались тут, это спроба поделить народ. Это спроба вбить клин у народ. Улады повинны пачаць эканамічныя рэформы. Потому что, калі эканамічныя рэформы не пачнуцца, то замест круглого стола их чакаюць голодные бунты. Я думаю, что там это выдатна разумеюць, бо у іх ёсць дакладныя лічбы і у іх ёсць сапраўдная аналітыка. Ёсць пэўныя рэчы, якія павінны зрабіць і мы. Мы павінны быць моцнымі, павінны быць адзінымі. І сённяшняя акцыя показала, что мы можем быть моцнымі, мы можем быть адзінымі. Сёння вельмі шмат людзей, вельмі даўно столькі людзей не збіралася на гэтай плошчы. Напэўна, з часоў 2010 года столькі людзей на плошчы не было. І мы павінны працягваць гэтыя моцныя крокі. Мы павінны выходзіць на вуліцы, павінны патрабаваць пераменаў, павінны пратэставаць. А Александр Лукашенко павінен зразумець, что калі ён не пойдзе на дыялог, калі ён не пойдзе на сапраўдны круглы стол з апозіцыяй, з народам, то яго знесуць рускія штыкі. Мы сёння бачым, што гэты працэс ужо запушчаны. Я думаю, что там таксама гэта бачыць. Я заклікаю, сёння прагучала ўжо прапанова зрабіць перамоўную групу, якую мы ад нашага імя накіруем на круглы стол да ўладаў. Скажите, почему жировки задержали? Я пропоную одразу эту группу призначить Миколу Статкевича. Кто за? Принято. Да. Дорогие сябры, каб наш з вами сённяшні мітинг на этой площади, на святым для белорусов месцы, был не просто размовой, мы повинны принять некий документ. Усе разом, усей площадь, усім нашим сяброўскім гуртам. Я пропоную принять резолюцию нашего митингу. И для проекту этой резолюции я даю слово Миколу Статкевичу. Шановні сябри, для мене великий гонор бути вашим представником. Ми зараз оберемо яшчэ некалькі представников для того, каб наши патрабаванні былі даведзены да ўладаў. Але зараз я хочу прапанаваць вам проект резолюции, якую мы можем тут проголосовать, каб нам было з чым ісці да гэтай улады. Резолюция удзельнікаў маршу абураных беларусаў. Мы, удзельнікі маршу абураных беларусаў, рашуча патрабуем ад улады. Першае — отменить ганебный декрет номер 3. Другое
спинить знижение реальных доходов насельництва, обкрадание пенсионеров, повышение пенсийного возраста, рост платы за коммунальные послуги. Третье. Вернуть народу свободные и справедливые выборы. Мы поручаем обраным нами представникам довести гэтые потребования до ўлады, распочать сделать перемовы, наладить контроль за виконанням наших потребований. У випадку, коли на протягу месяца до 17 сакавіка улада не зробить реальных кроков насустрач волі народа, мы предпримем новые коллективные деяния, подрихтовку яких доручаем нашим представникам. Уладу народу! Я спадзяюся, усе зразумелі сутнасць рэзалюцыі. Тры моманты асноўныя. Гэта першае, дзеля чаго мы сабраліся, адмяніць дэкрэт номер 3, не дэкрэту, это першае. Другое, гэта абраць прадстаўнікоў для перамовы з уладай, і калі яны не выканаюць патрабаванні народа, продолжить наше змагання до перемоги. И третье, уладу народу. Без гэтага нічога не буде. Уладу народу. Уладу народу. Уладу народу. Хто за тое, каб падтрымаць прочитанную зараз Статкевичем резолюцию, прошу проголосовать усей площади. Кто за? Все. Дякую вам. Дякую, площа. Дякую, люди. Дякую, белорусы. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Шановні сябри, ми повинні вибрати представників. Ну, з одним чоловіком у нашій самой безпечной країні можна, конечно, знаходитися. Я пропоную вам ще 4 чоловік. 4 годних лідерів, які доказали свою годність і смілость. Найперш, це ті люди, які зібрали вас сюди. Це Владимир Никляев, Денис Фединович, Евген Афнагель, а так само Павел Северинец. Шановні сябри, чи могу я поставить на голосование этой кандидатуры? Як мы будем по особку чи всіх разом? Разом. Хто за то, как обрать представниками народа для организации виконания наших потребований уладой? У Владимира Никляева, Геннадия Фединовича, Евгена Афнагеля, Павла Северинца. Прошу проголосовать. Дякую. Дякую. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Привітання, шановні білоруси. Дякую. Я вельми рад тут бачити більше людей, ніж звичайно. Це значить, що наконец-то ось ці всі соціальні вибухи, вони закранули усіх. Ми вже не боїмося. Я не лічу, що ми повинні, і я представник частки анархічного руху, ми лібертари. Наші методи – це самоорганізація. Істи на діалог з уладою, яка 20 років забивала людей, збивала їх, калечила льос. І зараз вирішила скалечити льос цілої країни. Ці це варто. Ці варто нам потребувати, що декрет об дармоедах, мы же все разумеем, что это только опошняя кропля, яка нас привела сюди.
Мы же ведаем, что яны, калі будуць кволамі, яны яго адменяць добра. Але заўтра гэта будзе наступны яшчэ один дэкрэт, ці нават два. Вы готовы на гэта? Вы будете гэтага чакаць? Я не жадаю гэтага таксама чакаць. І таму мы лічым, што пытанне трэба ставіць рэбрам. Пытанне трэба ставіць такім чынам, чтобы сапраўдныя дармаеды адказвалі непасрэдна перад народам. Сапраўдных дармаедах мы ўсе ведаем, нават ведаем часам у твар. Акрамя тых у грамадзянскай форме, вось гэтых выканаўцаў, служак у форме, якіх уже хутка пагоняць саміх у зашы. Гэта тыя самыя людзі, якія сядзяць у доме ўраду. Гэта непасрэдна сам кіраўнік краіны. Нібыта легітымны. Такім чынам мы заклікаем змагацца супраць усіх цемрашальных падаткаў. Супраць падатка на дармаедства, супраць падаткаў на пасылкі, супраць абкладання падаткаў, розных там падарункаў, крэдытаў і гэтак далей. Мы заклікаем самаарганізоўвацца на месцах, ствараць камітэты, дзе людзі будуць самі вырашаць на месцах, як ім трэба супрацьдзейнічаць уладзе, дзе будуць дакладна азначаны мэты канкрэтных людзей. І мы заклікаем, што Беларусь не проста жыла, чтоб яна жыла вольнай, за Беларусь свабодную у плане эканамічным, сацыяльным, нацыянальным і культурным. Дякую. Кто, дорогие люди, кто приехал сдалек, и у кого зболелася душа, и хочет нечто сказать, вот тут, перед усіми, перед усей Беларусью, калі ласка, кожный может иметь слово и каждый сказать про то, что ему наболело. Шановні сябри, так, давайте скажем этой судовной, да мы можем сказать этой чудовной женщине, а за ней можем дать еще слово после завершения нашего руху нашего марша. Калиновский. Здравствуйте, уважаемые братья, граждане! У меня очень сильно, просто хорошее настроение из-за того, что мы теперь перестали быть безразличными к чужим проблемам. У нас накипело за то, что происходит в нашей стране. Это просто беспредел, который происходит сейчас. У нас нет денег, и с нас берут деньги, которых у нас в принципе никогда не было. С самого начала, когда пришли к власти наша власть, мы перестали править этим государством. В Конституции указано, что власть должна лежать в руках народа, а уже который год это происходит, что власть мы вообще не имеем никакого отношения к нему. Я очень рада за то, что мы начали просто, собрались все вместе и начали держать эту узду у себя в руках. Мы меняем направление нашего государства и должно продолжаться так далее. Я горжусь за всех вас. Вы просто огромные молодцы. И если мы продолжим так же, наша страна переменится к лучшему. Мы должны понимать это и не просто убирать этот курс. Шановні сябри, зараз ми починаємо марш до Міністерства податків і зборів, яке знаходиться на дальнім кінці площі Незалежності. Нас занадто шмат, як пройти по тротуарам. Тут є працівники міліції. Звертаюся до їх з просьбою визволити нам дві полоси руху з правого боку проспекту, як на місці. Просьба не разрывать рух колонны на скрижованиях. Просьба быть осторожными, как вы, кажется, не потрапили в неприятную ситуацию. А зараз мы пойдем по нашему головному проспекту до Дома Ураду и Министерства по податках и сборах, как наша краина убачила, что мы люди, что Беларусь еще живая. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Я чекаю, коли ти мені скажеш, коли говорити. Пошли, Савры. Так, дальше спустись на пену.
Таким чынам мы бачым, што мітынг на Кастрычніцкай плошчы скончыўся і ягоныя удзельнікі, як і было запланавана, зараз пойдуць да Міністэрства падаткаў і збораў, якое знаходзіцца на плошчы Незалежнасці. Магчыма, пэўным сюрпрызам для ўсіх стала тое, што Мікола Статкевіч аб'явіў: нас столькі шмат удзельнікаў, нам не хопіць места ісці па ходніках, таму мы павінны будзем ісці па праезджай частцы, і зараз у нашым эфіры вы будзеце бачыць, як фарміруецца гэта калёна, якая пойдзе па праезджай частцы. А пакуль, можа быць, для тых, хто не сачыў за ўсім мітынгам, я коротка апішу, што адбывалася падчас мітынгу. Гучалі дастаткова новыя заклікі: не дэкрэту нумар 3, Лукашенко дармаед, не бойцеся, салідарнасць, улада народу, баста. Гэта трошкі больш шырокі дыяпазон, скажем, лозунгаў, в адрозненне ад звычайнага палітычнага мітынгу апазіцыі. Таксама трэба сказаць, што удзельнікі мітынгу, а паводле розных ацэнак розных СМІ, іх каля 2000 на дадзены момант, яны прынялі рэзалюцыю. Галоўныя пункты гэтай рэзалюцыі — гэта патрабаванне адмяніць дэкрэт нумар 3 пра дармаедаў, спыніць зніжэнне рэальных даходаў, падвышэнне пенсійнага ўзросту і правесці свабодныя і справядлівыя выбары. Удзельнікі мітынгу даручылі абраным прадстаўнікам давесці гэтае патрабаванне да ўлады. І яны абралі гэтых прадстаўнікоў, ад імя якіх яны усклалі на іх абавязкі давесці гэтае патрабаванне да ўлады. Гэта Владимир Мікляеў, Мікола Статкевіч, Геннадзь Фядыніч, Евген Афнагель і Павел Северынец. Таксама, я думаю, варта адзначыць, што в асноўным частка апазіцыі толькі заклікала людзей прыйсці на гэты мітынг, а іншая частка, сярод іх гэта і Рух за свабоду, і БНФ, і кампанія «Гавары праўду», вырашылі не ўдзельнічаць у гэтай акцыі, і прадстаўнікоў гэтых рухаў, лідараў гэтых рухаў мы сёння не бачым там, не бачым на гэтай акцыі, бо яны лічаць, што гэта акцыя не будзе дастаткова, скажем, масавай, і яна проста пойдзе ў нішто. Але, магчыма, вось падзеі, якія зараз разгортваюцца, і колькасць удзельнікаў, магчыма, пераконваюць, што лідары БНФ, можа быць, і памыляліся, паколькі акцыя сабрала, дастаткова нетрадыцыйную для апошніх падзеяў, для апошніх акцыяў колькасць удзельнікаў. Нагадаю, што большасць журналістаў і прысутных ацэньваюць яе каля 2000. І зараз, як мы бачым, адбываецца як бы другая частка этой акцыі, менавіта марш, то бок удзельнікі ідуць ад Кастрычніцкай плошчы да плошчы Незалежнасці, дзе знаходзіцца Міністэрства падаткаў і збораў. І вот мы уже бачым, як і аб'явіў Мікола Статкевіч, што удзельнікі акцыі выйшлі на праезжую частку вуліцы, папрасілі ДАІ вызваліць некалькі палос для удзельнікаў мітынгу, і пакуль мы не бачым, скажем, ніякіх перашкодаў з боку праваахоўных структураў. Смаем. А зараз передаем слово Александре Данько, нашей корреспонденции, якая сёння знаходзіцца з удзельнікамі акцыі, і яна будзе распавядаць тое, што назірае. Працоўнікі ў цывільным, яны таксама здымаюць на камеры ўсіх, хто спрабуе ўсё ж такі заняць праезную частку. Я нагадаю, што такая прапанова прагучала ад арганізатараў мітынгу, і ўсё ж такі некаторыя людзі, вот у прыватнасці мы бачым, спадар Валер Шукін спрабуе ісці па праезнай частцы упершыню за доўгія, напэўна, выпадкі пратэсных акцый. Апозіцыя заклікала не спыняцца на светлафорах і ўсё ж такі выйсці на праезную частку. Таксама бачым, што яны добра падрыхтаваныя, вось нават музыка гучыць з калонкі. Напэўна, гэта брута. Дзяўчаты, вы удзельнічаеце ў мітынгу? Нет. Нет.
А чему? Ну, мы поддерживаем, но так, что прям нет. Чамусьці вырашылі спыніцца удзельнікі мітынгу. Ну, гэта, канешне, вельмі ўражлівае відовішча, і ўсе журналісты таксама здымаюць, спыніліся насупраць Макдональдса. Напэўна, можа быць, ёсць і тэхнічныя нейкія пытанні, таму што людзей сапраўды вельмі шмат, калі ўсе яны будуць спускацца ў падземны пераход, ну гэта можа быць і нават небяспечна. Добрый день. Вы удзельнікі мітынга, гэта Радыё Свабода, мы ў прамым эфіры. Можете распавесці, чаму вы удзельнічаеце, чаму вы супраць гэтага закону, ці каго вы прыйшлі? Я приехала с Борисова, я пенсионерка, и мне это уже мало касается. Але у меня сын дармоед. И я, як сказать на белорусском мове, болею за молодых, которым нема куда деваться, которым нема чего есть, которые отчувают себя несвободно. Ну, не мають ніякої будучини. А я прийшла, как выказать свой протест супраць цяперашняй улады. Хотя я тоже пенсионерка. Да, я выступаю. Але не супраць працаваць, бо я ж да нема дзе. Ну, як з вашага жыццёвага досведу, што гэта за закон? Справядлівы ён дэкрэт, справядлівы, несправядлівы? Конечно, не, народу не шчасце жывець. Ну, ён супярэчыць Конституцыі. Па-першае, гэта ўсе адзначаюць Конституцыі. А потым, калі хацелі б людзі працаваць, многія, так? Але ж працы няма. Вот такіх тунецаў класічных, іх вельмі мала. Дякую вялікі, там нешта адбываецца, мы мусім паказаць гэта нашим гледачам. Попробуем уже в этот долбанный переход осторожно спуститься и протягнем нашу акцию. Жив! Усё ж таки закликае... Давай хутчэй тады. Усё ж таки закликае Миколай Статкевич спусціцца ў пераход. Людзей шмат, я спадзяюся, што на экране было відаць і ўжо ў студыі людзі з лепшымі матэматычнымі здольнасцямі падлічылі, колькі іх, але плошча была поўная, і што адрознівае, канешне, гэтую акцыю пратэсту, што вельмі салідарныя людзі сабраліся, і ўсё ж такі арганізатарам мітынгу, выступоўцам удалося вось так зарадзіць іх сваімі ідэямі, сваімі слоганамі, і нават калі вот такая сумная працэдура галасавання, і то людзі сапраўды падымалі рукі. А вы, я бачу, што з Ліды прыехалі. І чаму? Ну як чаму? Тому що сьогодні акція така хутчэй солідарності. Я асабіста не трапляю під гэты дэкрэт трэці нашага так званага прэзідэнта, але ўсё ж такі усе гэта акцыя ў першую чаргу аб'ядноўваюць людзей. І менавіта гэта нам патрэбна, таму я тут. А што думаеце пра сам дэкрэт? Думаю, што можна думаць пра нейкія пісулі хворага на галаву чалавека. А дармаедаў ведаеце, ёсць вакол вас дармаед? Конечно, погляньте. Ось один будинок Министерства внутренних справ, другий будинок это КДБ. У всех это пашвары, у всех это гарвыканкамы. Это ёсць тыя самыя дармаеды. Дзякуй вялікі. Сапраўды шмат людзей прыехала ў Менск з іншых гарадоў. Вот амаль што я там да кога не падыходжу, усе яны не менскія. Спадзяюся, што ўсе паспяхова прайшлі праз падземны пераход. Солидарность! Солидарность! Солидарность!
Здравствуйте, да, вы не журналист. А чему вы решили прийти? Ну, безобразие это надо отменять, потому что декрет номер 3 – это последняя капля. Это просто нарушение конституционных прав каждого человека, гражданина. А вы дармоед? С идеологической точки зрения нарушение. Так это еще экономически невыгодно, но это глупость просто. Вот поддержать людей. Я работаю, но тоже вышел сегодня поддержать людей, которые оказались в сложной ситуации. Я считаю, что каждый должен был быть здесь сегодня. Дякую великий, вы из Менску? Нет, приехал из региона. Из города Орша. Да, специально. Вот бачите, ще один чоловік, за якого ми підійшли, дякую великий. І він так само не з Менску. Ну, досить шпаркий, такий веселий. Мітинг пад, і уже тепер, який перетворився у марш. Люди часто спиняються. І я так розумію, що просто для того, щоб підтримувати колону разом, я вже казала про те, що мітинг надзвичай такий солідарний і організований. І от можемо це бачити літерально кожні 3 хвилини. І музика, конечно, вельми людей об'єдновує. Господар Миколай, тепер у прямому ефірі Радіо Свобода можете розповісти, що відчуваєте, коли йдете напереду і напереді гэтага маршу? Я отчуваю гонор за белорусов, тому що больше за 20 десятилетий заполохування, тисков, репресіїв, звільнення, турмов. Найбільш активні з'їхали, але я бачу, що громадство зосталося, нація зосталася, і зараз вона обужається. Я відчуваю гонор, що ці люди по нашому заклику прийшли сюди, що не довірили мені і моїм колегам представляти їх інтереси. Що думаєте про сам декрет? Ви самі не дармоєд, до речі? Я військовий пенсіонер недавно, але це декрет, який працює на знищення нації. Він, по сутності, каже тим, хто ще здольний з'їхати, але не має тут годної праці. Валіть відсюди, з'їжджайте. Розумні на захід якаюсь, а моцні на усход. А тим, хто не має сил і моці з'їхати вже, він каже, помирайте. Це злочинний декрет. Ён скерований супроти нашої нації. Я не ведаю, які мотиви були у тих, хто його приймав. Таке враження, що вони просто вже здихаються над нами. Господар Миколай, не можу не запитатися, чому все ж таки частка опозиційних лідерів вас не підтримала сьогодні? Ви вжили тут одне недоречне слово – лідери. Ви не лишите людей, які не підтримали сьогодні? Лідери – це ті, які йдуть напереді. Це визначення цього слова. Дякую великий. Миколай Статкевич. Задавали питання, чому все ж таки частка все ж таки лідерів опозиції, керівників опозиційних демократичних рухів не підтримала. Господар Миколай фактично зійшов від цього відказу. Вперед! Вперед! Пошли! Пошли! Вперед! Вперед! На проезжую часть, наблюдая правое движение. Соблюдайте свободу народа! Поспробували удельники маршу все ж таки пройти на червоне світло, і от урешті все ж таки йдуть на червоне світло. Як сонце, що ніколи не заходить, як зорка, що ніколи не впаде. Айчина, Бог и гонор, молитва на губах, крыльцкая погоня, не спешайте, наш червоно-белый, небесный, вольный, смелый, наш бел червоно-белый. Как без конца наша мара в свободе, веде нас по землі і по воде, як сонце, що ніколи не заходить,
як зорка, що ніколи не впаде, як зорка, що ніколи не впаде, як зорка, що ніколи не впаде. Огонь не спиняє, і боль не стає. Небесний вольний снег, разбил червоно-белый стяг. Без конца наша мара об свободе веде нас по землі і по воде, як сонце, що ніколи не заходить. Шановні глядачі нашого ефіру, ви бачите ще одне адрознення гэтай акції. Вот такая добрая музычная фарбовка. Удалося организаторам принести динамики, и включаются разные популярные белорусские песни. Мы бачили песни Ляписа, НРМ, и люди спевают. И все-таки удельники идут по ходниках, и они не вышли на проезжую частку. И наша корреспондентка Александра Денько подчас шествия взяла короткое интервью у Миколы Статкевича, одного из организаторов акции. Он заявил, что, отчувая гонор за белорусов, громадство у нас засталося, нация засталася, и зараз яна абуджаецца. Гэты дэкрэт, які працуе на знішчэнне нацыі, его трэба адмяніць, заявіў Микола Статкевич. Адказваючы на пытанне, чаму некаторыя іншыя апозіцыйныя лідары не далучыліся да гэтай акцыі, Микола Статкевич сказаў так: гэта не лідары. Лідары – это тыя, хто ідуць наперадзе. І мы зараз бачым, што удзельнікі шэсця, як і было запланавана, ад Кастрычніцкай плошчы ідуць да плошчы Незалежнасці, дзе знаходзіцца Міністэрства падатках і зборах, якое фармальна і з'яўляецца выканаўцам гэтага славутага дэкрэта нумар 3. Под музыку людям легко и весело идется. Можешь нам что-нибудь скажете? Вы удельник акции. Что вам сказать? Вы все видите сами. А вы дармоед? Да. А как только отрымалось? Ну, вот так вот. У нас в стране все дармоеды. Не хотели работать? Конечно, а зачем? Ну расскажите, калі ласка, усім же цікаво, яка ваша історія, як люди у Беларусі робяцца дармаедамі. Ведаеце, колькі гаварылі з людзьмі, якім прыйшлі гэтыя лісты шчасця, яшчэ ніводнага чалавека не бачыла, які б сапраўды ляжаў на канапе, нічога не рабіў. Ну, а кто же на канапе будет лежать, когда надо жить за что-то? А податок будете платить? Нет, конечно. А где же их денег возьму? Вы из Минска? Ну, живу в Минске, но сам не из Минска, сам из Брестской области. Здесь живу с дочкой. Дочка учится на платном. Где же брать денег, чтобы снимать жилье, платить за учебу? Где же можно столько денег заработать? Як вы думаете, гэты марш нешта зменіць? Я думаю, да. Народ поднимется, еще больше поднимется. Дзякуй вялікі. Очень много. Дзякуй вялікі. Вось нам кажуць, што незадаволеных вельмі шмат. Праўда, колькі вось мы ідзем, не гучыць у калёне лозунгаў супраць уласна дэкрэту пра дармаедства. Все ж таки збольшага людзі скандуюць звычайны наш лозунг «Жыве Беларусь». А вы молодой чалавек, дармаед? Так. Так атрымалася. Ну чаму? Не было работы. Долго шукали? 7 месяцев. Не знайшоў, пришлось ехать в Россию. И пришло письмо с счастьем. Будете платить? Не. Что, на 15 суток пойдете? Так. Так атрымалася. Дзякуй вялікі. Вось яшчэ одну гісторыю пра дармаедства
мы з вами пачулі, і сапраўды са свайго журналісцкага досведу ні разу мне яшчэ чалавек не сказаў, што я там працаваць не хачу, ці я працу не шукаў. Усе людзі падрабязна апісваюць, як так атрымалася, што яны апынуліся без працы, колькі намаганняў яны прыкладаюць для таго, каб гэтую працу знайсці. А вы удзельнік акцый? Добрый дзень, вы удзельнік акцый? Добрый дзень. Ну не ведаю, можа і удзельнік якой-нибудь акцыі, не ведаю. Ну як сказаць, удзельнік. Зараз скажу удзельнік, а завтра мне повестка ў суд. А вы дармаед? Ну так, атрымоўваецца, што дармаед. І што ліст шчасця вам прыйшоў? Не прыходзіў пакуль што, але я думаю, што буду дармаедаў, калі ён прыйдзе. А чаму вы не працуеце? Працаваў па, ну не ведаю, як будзе па-беларуску, карацей па договору подряда, але ў мяне няма, ну як это, акта прыёма здачи выполненных работ, карацей по-руску, калі казаць. Ну і... Заблытаная документацыя, карацей. Так, ну атрымоўваецца так. І, ну... А што думаеце пра гэты дэкрэт? Ну, ён не адпавядае, напэўна, сучаснасці. Такой дэкрэт, ну, не ведаю, калі ён ёсць у Расіі, але, ну, у ніводнай краіне свету такого дэкрэта няма. Таму, ну, да, незразумела, як гэта, калі ты не можаш знайсці працу, а тебе за гэта яшчэ і штраф даюць, і ў такім памеры $200 там, ну, складана заплаціць такія грошы, і калі ты наогул не працуеш. Дзякуй вялікі. Вось яшчэ адзін удзельнік, а пакуль што марш ужо дайшоў да плошчы Незалежнасці, і да будынку Міністэрства па падатках і зборах засталося ўжо зусім невялікая адлегласць. Вы бачили, наша корреспондентка Александра Дынько брала интервью у удзельнікаў акцыі. Это шмат вельмі цікавых жыццёвых гісторыяў. І сёння у нашым эфіры прымае удзел таксама даволі вядомы, дзякуючы свайму блогерству, дармаед, 30гадовы Максим Філіповіч з Гомеля. Зараз ён з намі на сувязі. Максим, я ведаю, вы сачылі за нашым эфірам, бачылі все гэтыя гісторыі. Што вы скажаце, яны блізкія вам, яны падобныя на вашу гісторыю? Я вам сейчас одно могу сказать. Молодцы, я очень горд народом Беларуси, очень горд. Меня переполняют эмоции просто, молодцы. И скажу по опыту, визуально озвучивали цифры, но я вам скажу, что было не менее 3500 человек. Не менее 3500 человек. И людей по поводу опыта вы спросили. Опыт практически у всех один и тот же. Люди теряют работу незаконно, так сказать, и точно так же с них еще и хотят выдрать деньги, непонятно откуда, непонятно за что. В этой ситуации это просто, я могу сказать, это маразм, и все. Максим, я ведаю, что Гомель, здаецца, ці не адзіны горад Беларусі, дзе можа прайсці ў нядзелю таксама акцыя дармаедаў, бо паўсюль пазабаранялі, і людзі вырашылі прыехаць Менск, але вот гомельскія вырашылі праводзіць, калі я не памыляюся. Скажыце, можа быць, натхніўшыся менскім прыкладам, все-таки акцыя ў Гомелі ў нядзелю пройдзе, як вы лічыце? Вы хорошо вдохновили Гомель. Гомель очень активен, очень активен. 19 число, 12 часов дня. Танк, все знают. Пожалуйста, ждем, приходите. Дзякуй, гэта быў Максим Філіповіч, гэта чалавек з вышэйшай юрыдычнай адукацыяй, з вялікім досведам працы, які пасля таго, як страціў гэтую працу, атрымаў лісты шчасця і зараз змагаецца з уладамі, адмаўляецца плаціць падатак на дармаедства і адмаўляецца, як і большасць удзельнікаў сённяшняй акцыі, якія зараз дайшлі да плошчы Незалежнасці, і мы зноў перадаем слова нашай карэспандэнцыі падчас гэтай акцыі Александры Дынько.
Ну, ты знаешь, как у нас в Гомеле тяжело это все. Мало достойных людей. Ну да, в основном все пророссийское. Ужо рухаецца марш супраць дэкрэту пра дармаедства па плошчы незалежнасці. Адна з галоўных плошчаў Менску. Вельмі арганізаваная калона. Все ўжо засвоілі лозунгі, якія тут трэба крычаць. Мы выслухалі некалькі гісторый пра людзей, ад людзей, якія сюды прыйшлі, якія апынуліся дармаедамі. Яшчэ раз скажу, што вельмі шмат людзей прыехала з рэгіёнаў, з іншых гарадоў, не з Менску, не пашкадавалі часу, высілкаў і грошай, якія, напэўна, не лішнія ў іхнай сітуацыі, і все ж такі прыйшлі сюды. Ну і таксама адзначу са сваіх уласных назіранняў, што такі вельмі драйвовы все ж такі мітынг адбываецца, і марш, людзі актыўныя, людзі з такім вялікім пачуццём у гэтым усім удзельнічаюць, не баяцца размаўляць, распавядаюць свае гісторыі. Ды і нават вот гэтыя удзельнікі, якія ідуць наперадзе з плакатам, дзе напісана слова «Баста», і у якіх ёсць адмыслова падрыхтаваная музыка для гэтай акцыі. Вот яны вельмі натхнёна, весела выглядаюць. Трэба будзе спытаць, хто ім складаў плейліст. Это Брута, Лявон Вольскі, Зміцер Васюшкевіч гучаць на гэтым маршы. Вот вы цікавая удзельніца. Чаму не пабаяліся выступіць нават сёння? У вас ёсць нейкі досвед выступу перед такой вялікай колькасцю людзей? Ні, досвіду нема, але я з ранняга дзяцінства усяго баялася. Баялася ўлады, баялася нешта рабіць. Але зараз ужо кропка страха прайшла. Таму я вырашыла выступіць. Ужо Растаткевічу напісала, і ён пагадзіўся са мной. А вас дэкрэт непасрэдна датычыць, вы дармаед? Я не. А чаму вы тут тады? Ну, мне пришло письмо счастья за 15-й год. Але платить не збиралася і не збираюсь. Але зараз я ІП, і коли, наприклад, вкладываешь у сеть объяву на то, что требуется люди на працу, звонять вельми шмат людей. Не только тим, хто прийшло письмо щастя, але й матулі з дітьми-інвалідами і з звичайними здоровими дітьми, пенсіонери. Для мене це значить, що народ увогуле не може звести концы с концами и концы с концами. І вось нам разаслалі 440 тысяч гэтых лістов. Вы верыце, што паўмільёны чалавек у Беларусі сапраўды вот такія лайдакі, дармаедцы? Такога быць не можа. Увогуле беларусы працавітыя па прыродзе сваёй. Ім не працаваць, цяжэй, чым працаваць. Нават я ведаю, в маім горадзе есть завод там, где заробак не платят по несколько месяцев. И нават по полгода бывало, что не платят. И люди все равно ходят на працу. И что до декрета яны ходили, и зараз яны ходят. Тому я не разумею, як може бути, що по Україні дармоедов. Адкуль вы нагадаеце? Бересці. Дзякуй вялікі. Гэта якраз такі дзяўчына, якая не пабаялася выступіць на мітынгу на Кастрычніцкай плошчы. Пенсионный фонд я ложил на вас свой огромный железобетонный полк.
Дайшла першая частка удзельнікаў марша да Міністэрства па падатках і зборах. Тут таксама абяцалі арганізатары, што будзе нешта адбывацца. Пенсионный фонд, я ложил на вас свой огромный железобетонный болт. Социальная защищенность. Пенсионный фонд, я ложил на вас свой огромный железобетонный болт. Я ложил на вас свой огромный железобетонный болт. Я ложил на вас свой огромный железобетонный болт. Живет Беларусь! Хвост колонны на площади Незалежности. Проходцы коляски, все не влазят. Нас вельми шмат. Не все люди змешаются, тут не такая... Беларусь! Живе! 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 Беларусь! Почули люди, які у гэтым будинку знаходяться, і сусідні. Я ще раз повторю. Незаконному декрету! Нет! Незаконным поборам! Нет! Незаконной владе! Нет! Живе Беларусь! Живе! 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 Беларусь! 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 Починаємо завершальну частку нашого маршу. Зараз ми зробимо тут невеликий мітинг. Потім ми визначимося з нашими діяннями, коли незаконна влада не пойде насустрач потребуванням народу. Слово має Вячеслав Сивчик. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Шановне господарство, я не трапляю під этот указ, супроти якого ми вийшли. Але я вийшов в солідарність з тими білорусами, яких спробують влада отобрати гроші незаконно. Бо так нельзя. І сьогодні, справді, велика радість, що вас є шмат. На диво шмат, ніхто стільки не чекав. Тому вельми великий вам дякую кожному, хто сьогодні здолів прийти на вулиці нашого Минска. Бо ми забуваємося, що це наш город, це наша земля. І нам треба далі відстоювати свої прави. Ми є білоруси. У нас вельми славна історія. И вельми хутко будет самое великое свято для любого белоруса – День воли, День Белорусской Народной Республики. Пусть мы же разом в этот день. Мы памятаем свою историю, памятаем, как боролась держава Белорусская Народная Республика. И коли не всходні окупанти, ми жили би зараз, як нормальна європейська країна. Ми мусимо завжди забувати, що саме головне зараз – це незалежність. Шановні люди, ідуть вельми величні дати. 12 соковика – День белорусского значка. 100 годов тому назад в Минску, в Першиню, проводился этот день, коли был вынесен наш червоно-белый стяг. Коли ласка, 12 соковика, надеваем наши, опронаем наши стужечки, погоню и будьмо разом. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Шановні сябри, ніякого декрету
і ніяких листов щастя. До речі, коли у кого-небудь з собою ёсць гэтыя листы счастья, так давайте вот тут на вачах усього люду їх порвем і кинем на ветер, які некалі зняце гэту ўладу разом з гэтымі листами счастья. Так вось, каб не было чалавека, які падпісаў гэты дэкрэт, не было ніякага дэкрэта, ніякіх пабораў. Гэты чалавек ужо чвэрць стагоддзя, захапіўшы неканституцыйную ўладу, кіруе Беларусью и довел нас уже до того, что мы выходим на площадь, как подрабовать, не забирать у нас апошних кавалок хлеба. Вот наша стабильность, вот наше богатство. Не этому человеку, не этой уладе. Отставку! Он давно просится. Отставку! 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 По одному. Покажите. Вот наш отказ. Все мои зябры поступают в упорстве, бегут с этой страны. 20 годов назад Польша, как и Беларусь, имела такой же потенциал экономичного развития. Теперь поглядите, где находится Польша, а где находимся мы. Живе Беларусь! Шановні зябри, ми отримали ваше доручення. Месяц на отказ. Коли они не пойдут на сустрач, коли они не отменят гэты ганебный декрет, коли они не отмовятся от незаконных поборов, мы зберемся еще раз. 25 соковика мы зберемся разом. Мы домовим месяц по их законам. Поглядим, что они будут робить. 25 соковика приводьте с собой сябров, приводьте знакомых. Каждый телефонует 10 человек. Коли нас збереться, нас сегодня вельми шмат. С 10-го года столько белорусов не збиралось в этом месте. Коли нас збереться у 10 разов более, мы не то, что этот декрет отменим. Мы отправим в отставку это хамло, якое уже 20 годов сидит на нашей шее. Отставку! Отставку! Шановні сябри, 25 соковика буде легальне місце збору. Але невідомо, не важно, куди вони нам дозволять. Ми прийдемо знову в центр. І хай заступає. А зараз, велике дякую вам. Зараз я обіцяю наш марш завершеним. Я дякую вам і бережи вас Бог. Коли у кого узникне хоть некая проблема с этими, выходите на меня, мы допоможем, мы никого не кинем. Дякую вам. Живи Русь! Живи Русь! Миколай Статкевич обвестил про завершение сегодняшней акции «Марш дармоедов». Отчувший поплеч однодумца, патриота, не надто хочется разыходиться.
але сегодня давайте ничего больше робить не станем. Мы показали нашу разжутость, мы показали нашу волю, мы показали наше имкнение до того, как быть свободными людьми, господарами на своей краине. И коли они это не зразумеют, мы покажем это деяниями. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Дякую вам, белорусы! Я у вас верю! Я вас люблю! Дякую вам! До споткання 25-го сентября! Николай Статкевич и Владимир Некляев огласили про завершение сегодняшней акции «Марш дармоедов». Удельники прошли от Кострической площади в Минску до Министерства по податках и сборах. Это великая частка проспекта Незалежности, головной в улице белорусской столицы. Напэўна, все ж таки без инцидентов, без великих конфликтов отбылась эта акция. Была спроба выйти на проездную частку, але правоохоўныя органы яе перапынілі. У той же час ніхто не перашкаджаў людям ісці по тротуару, и от Кострической площади до министерства все дошли в таким спокойном режиме. Еще раз хочу сказать, что это была одна из самых солидарных, самых эмоцыйных акций. Вельмі шмат людей приехало на яе з рэгіёнаў. Кожны охотно дзяліўся гісторыяй того, як ён стаў дармоедом. Скончилась акция тем, что на приступках Министерства по податках и сборах спалили листы счастья и жировки и закликали удзельнічаць у наступных акциях. На этом сегодняшняя акция скончена. Разыходимся и сосредоточимся 25 сентября. А какое время? Беларусь! А во сколько время? Какое время 25-го? Мы час еще не ведаем, але час будет обвешен в интернете. Покуль час не ведомо. Але 25 сентября. Таким чынам, сённяшняя акция завершаная, люди яшчэ не разыходзяцца. Вы бачыце ў нашай відэатрансляцыі, што адбываецца зараз на вуліцы Савецкай. Гэта там знаходзіцца Міністэрства па падатках і зборах, это каля плошчы Незалежнасці. А мы зноў падключаем нашага сённяшняга сталага удзельніка Максима Філіповіча, дармоеда з Гомеля. Максим, добрый вечер яшчэ раз. І я попрошу вас, можа, в незвычайнай ролі выступіць зараз такога, скажем, палітычнага аналітыка. Як бы вы ацэнілі гэту акцию, и сапраўды вы уже поделились своими эмоциями наконт того, что яна зарядила вас принамсі пэўным оптимизмом, что еще можете сказать, ці ёсць такая, скажем, вера, ці верагоднасць, что люди сапраўды прыйдуць и другі раз, гэта было прызначена на 25 сакавіка, традыцыйны дзень волі, и что, магчыма, выйдзе еще больше людей. Добрый вечер еще раз. Я вам скажу, что в следующий раз 100% придет намного больше людей, потому что люди действительно уже готовы, потому что люди больше не могут это терпеть. А сегодняшний вечер внушил еще более веру в светлое будущее в народ. Поэтому они готовы, они будут приходить. И скажу еще раз, огромные молодцы, я горд за народ Беларуси. Вы сегодня сделали первый большой шаг к светлому будущему. И светлое будущее будет, я в это верю, по-другому просто никак. Максим, сегодня ранее у наших подключениях вы говорили, что готовы идти до конца в своим змагании за свои правы, отстаиваючи, что вы не повинны платить этот податок, что это незаконно, улада не имеет на это права, и говорили, что готовы будете нават идти там на 15 суток, бо такое административное покарание предугледжено за отмову платить податок. Але, магчыма, пасля гэтых падзей, як вы думаете, ці улада вырашыцца сажать кагосьці з людей, якія не заплатили гэты податок? Ці можа у вас у Гомелі трошки іншая ўлада, чым Менску?
Я говорил ранее, я более чем уверен, что этот декрет будет заморожен. Он не будет отменен, это я лично свое мнение говорю, потому что, так сказать, власть на это навряд ли им пойдет, они у нас очень гордые, но заморозить они его заморозят, потому что по-другому, другого пути просто нету, Дякую, Максим, але вось нягледзячы на тое, што сёння людзі пратэставалі, ад гэтага наўрад ці у вас з'явіцца магчымасць, скажем, атрымаць працу. Вы чалавек з вышэйшай юрыдычнай адукацыяй, і што вот які вы бачыце шляхі, ну акрамя таго, што змагацца супраць гэтага дэкрэту, як далей, ну просто-напросто рашаць свае жыццёвыя пытанні? Ну, хотелось бы уточнить, вопрос здесь не в самом декрете. Декрет — это просто единичная капелька из всех проблем, которые сложились в нашей республике. Здесь вопрос уже стоит намного больше. Смена власти и отмена многих декретов и многих нарушающих права человека изданных указов. Как дальше жить, мне лично, мне трудно сказать, потому что жизнь складывается каждую минуту по-разному, поэтому мне об этом трудно сказать. Ну, я верю, опять же, в светлое будущее не только всего народа в целом, но и своей семьи. Дякую, гэта быў Максим Філіповіч з Гомеля, і ён, я нагадаю нашим слухачам, патэнцыйны дармаед і даволі папулярны ў Гомелі відэаблогер, і я не здарма гэта ўзгадваю, паколькі сёння вось нашу трансляцыю Радыё Свабода на ўсіх платформах і в сацыяльных сетках Facebook, УКонтакце і на нашым сайце і на YouTube агулам глядзелі десяткі тысяч людзей, і гэта паказвае на тое, якая сапраўды вялікая увага да гэтай падзеі сёння ёсць, і магчыма ты людзі, якія проста яшчэ асцерагаюцца выйсці абараняць свае правы, якія баяліся пасля вось гэтай трансляцыі вырашыць, што наступны раз і прыйшла іхняя чарга выйсці на вуліцу. Ну а зараз, пакуль мы бачым, што людзі паціхоньку разыходзяцца з месца заканчэння акцыі, я, можа быць, трошкі узгадаю асноўныя сёння яе рысы. Паводле ацэнкі большасці журналістаў, вот на піке акцыі, на праходзе ад Кастрычніцкай плошчы на 6 ад Кастрычніцкай плошчы да плошчы Незалежнасці, у ёй бралі удзел каля 2-3 тысячаў, і гэта, як слушна заўважыў Мікола Статкевіч, адзін з самых вялікіх падзеяў, напэўна, самая вялікая акцыя з 10-го году, бо пасля жорсткага разгону плошчы 19 снежня 2010 года ў Менску не было настолькі масавых акцый. У Менску, у Беларусі панавала атмасфера страху. Сёння гучалі лозунгі «Не дэкрэту нумар 3», «Лукашенко дармаед», «Не бойцеся», «Солідарнасць», «Улада народу». Удзельнікі акцыі прынялі такую резолюцию. По-першае, яны перш за ўсё рашуце запатрабавалі адмяніць дэкрэт нумар 3 пра дармаеда. Па-другое, запатрабавалі спыніць зніжэнне рэальных доходаў, падвышэнне пенсійнага зросту і рост камунальных паслугаў. Трэцяе, яны запатрабавалі правесці свабодныя і справядлівыя выбары. Удзельнікі акцыі выбралі сваіх прадстаўнікоў, з якімі, на іхнюю думку, улады павінны будуць вступіць перамовы наконт гэтых патрабаванняў. Гэта Мікола Статкевіч, Уладзімір Нікляеў, Геннадзь Фядыніч, Евген Афнагель і Павел Северынец. Адзін з арганізатараў акцыі, Мікола Статкевіч, заявіў нашай карэспандэнцыі Александр Данько, якая сёння працавала весь час гэтай акцыі, што ён адчувае гонар за беларусаў. Грамадства засталося, нацыя засталася, і зараз яна абуджаецца, заявіў Статкевіч. Ну а таксама варта згадаць, што гэтую акцыю падтрымала частка апазіцыя, іншая частка — гэта такія партыі, як Беларускі народны фронт, Рух за свабоду і кампанія «Гавары праўду» скептычна выказваліся пра перспектывы акцыі і не прымалі ў ёй удзел. Але Мікола Статкевіч, адказваючы на пытанне нашага карэспандэнта, заявіў, што гэта не лідары, а лідары — гэта тыя, хто ідуць наперадзе. Ну і завершылася акцыя каля Міністэрства падаткаў і збораў такой даволі прыгожай, скажем, дзеяннем, таким перформансам, дзе людзі спалілі гэтыя лісты шчасця ад падаткавыя, таксама так
званыя жыроўкі камунальных паслугаў, накідалі іх і спалілі ў такім сімвалічным вядры. Ну а зараз мы зноў перадаем слова на заканчэнне нашага эфіру Александры Дынько, нашай карэспандэнтцы на плошчы. Віталь. Так. Александра, магчыма, на падсумаванне варта спытаць у вас, каб вы падзяліліся пэўнымі сваімі ўражаннямі. Вы падчас сённяшняга эфіру ўжо выказвалі свае эмоцыі, назіранні. І, магчыма, тым, хто не заўсёды, не весь наш эфір сённяшні глядзеў, давайте падсумуем гэтую акцыю менавіта з пункту гледжання вашых ўражанняў і таксама з пункту гледжання вашага досведу вялікага вулічных акцыяў. Вы прымалі удзел, вялі рэпартажы падчас многіх з іх. Чым, магчыма, сённяшняя падзея адрознівалася ад ранейшых? Дякую, Віталь, за пытанне. Сапраўды адрознівалася. Я б сказала, што акцыя была вельмі энергічная, досыць добра арганізаваная. Вы бачылі, што людзі прыйшлі самі з падрыхтаванымі плакатамі, з лозунгамі. Яны выстраіліся ў калоны, людзей было шмат. І якраз такі, калі мы дайшлі да будынка Міністэрства па падатках і зборах, тут пазняліся на прыступкі, дык уся і плошча Незалежнасці была запоўненая людзьмі. Я так разумею, што людзі ўсё ж такі далучаліся якраз такі падчас маршу, калі калона рухалася з Кастрычніцкай плошчы да плошчы Незалежнасці. Быў досыць добры кантакт паміж арганізатарамі гэтага мерапрыемства, гэтага мітынгу, акцыі пратэста і яго удзельнікамі. Было відаць, што удзельнікі падтрымліваюць. Я ўжо казала, што нават такая сумная і, можа быць, нават мала каму з маладых людзей знаёмая працэдура галасавання за пэўныя пастановы, якія тут арганізатары прапаноўвалі. Яна таксама атрымлівала ад іх падтрымку. Шмат людзей, шмат рук людзі падымалі, каб выказаць сваю падтрымку гэтым прапанаваным арганізатарам, ідэям і пастановам. І не так было много лозунгаў, якія былі накіраваныя непасрэдна супраць дэкрэту. Усё ж такі людзі выказваліся трохі больш паасобку. І калі арганізатары хочуць усё ж такі далей праводзіць мітынгі супраць менавіта дэкрэту пра дармаедства, пра гэта яшчэ трэба думаць і нейкія новыя лозунгі, падыходы прыдумляць. Шмат людзей распавядалі свае гісторыі. Гэта гаварылі не агульнымі словамі, гаварылі тое, што з чым яны сапраўды сутыкаюцца кожны дзень, распавядалі пра сваё жыццё. Я ўжо казала ім, таксама паўтару яшчэ раз, вот колькі нам давялося рабіць гісторыі пра так званае дармаедства на беларускай службе радыё Свабода. Вот ні разу нам не сустрэўся чалавек, які б сказаў, што ну вот я прынцыпова не працую, я вот сапраўды утрыманец, там жыву за кошт таго ці іншага. Усё ж такі людзі хочуць працаваць, яны распавядаюць, як яны шукаюць працу, яны распавядаюць вельмі цяжкія гісторыі таго, як іх з працы звальняюць, як яны гэтую працу губляюць. Ну і што, канешне, паказальна, што гэтая акцыя ўдалася. Зараз я ўжо азірнулася, канешне, людзей няма, людзі хутка разышліся, але яшчэ хвілінаў 15-20 людзі заставаліся, абмяркоўвалі нешта паміж сабою. І гэта сведчыць пра тое, што тэма сапраўды балючая для Беларусі. Віталь? Александра, может быть, еще одно короткое питание. Мне здаецца, таксама еще можно адзначыць, вот и вы это адзначалі, пэўны эмацыйны запал гэтай акцыі. Яна прайшла, ну, скажем так, не паводле звычайнага традыцыйнага нейкага запалу, калі ну прыйшлі і трэба адзначыць нейкі дзень святочны ці нейкую акцыю і разышліся. Тут відавочны эмацыйны запал был больше, і другое, вы уже это адзначалі, больш людзей не тых, хто звычайна ходзіць на мітынгі, а новых людзей, і многія з іх сапраўды прыехалі з рэгіёнаў, ці не так? Так, гэта праўда, і, канешне, трэба сказаць, што вось гэты дэкрэт пра дармаедства вельмі моцна ударыў па моладзі. І мы тут сустракалі людзей маладых, якія там ці студэнты, якія скончылі толькі універсітэты, не могуць знайсці працу, калі ў іх няма размеркавання. Вельмі шмат пенсіянераў, якія распавядалі пра тое, як яны дапамагаюць сваім унукам, сваім дзецям, якія засталіся без працы. І вы казалі, што гэта
такі надзвычай эмацыйны быў марш. Ён сапраўды эмацыйны, і гэта эмоцыя, хутчэй эмоцыя адчаю. Мы пачыналі з таго, як жанчыны на прыступках Палацы Рэспублікі проста ў слязах і на мяжы істэрыкі распавядалі пра тое, як яны жывуць у сучаснай Беларусі. І вот гэтая такая гатовасць людзей гаварыць, яна ўсё ж такі звязаная з тым, што ім ужо няма чаго губляць, і яны гэта адчуваюць. Віталь? Дзякуй, Александра. І зараз на заканчэнне нашага эфіра я, напэўна, проста скажу, што весь сённяшні поўны рэпартаж можете паглядзець і на Ютубе, і на сайце Свабоды, і ў нашых сацыяльных сетках. І я нагадаю, што сёння увесь дзень, весь час нашага эфіру з намі быў 33-гадовы Максім Філіповіч, відэаблогер і патэнцыйны дармаед з Гомеля, які каментаваў сённяшнія падзеі. Ну а на гэтым мы завершаем наш жывы эфір. І яшчэ раз скажу, што на сайце Беларускай Свабоды свабода.орг вы можете пабачыць все гэтыя 2,5 амаль гадзіны, якія мы вялі наш эфір.